На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Мае вам вітанне. Сёння, 7 снежня, мы падрыхтавалі багата цікавай і карыснай інфармацыі. Так што гэтым разам запросім на мінскі канцэрт расійскай прымы Вольгі Перацядзька. Дапаможам сарыентавацца ў праектах тэлеканала «Беларусь-3», пацікавімся самым вялікім графіці ў паўднёвым паўшар'і. А напрыканцы даведаемся, чым збіраецца здзіўляць заўтра на сваім канцэрце гітарыст Павел Кухта. Канцэрт расійскай опернай спявачкі Вольгі Перацядзька адбудзецца 15 снежня ў межах 9-га мінскага міжнароднага каляднага опернага форуму у Вялікім тэатры Беларусі. У праграму канцэрту ў Мінску ўвойдуць сусветныя хіты, у тым ліку арыі з опер Глінкі, Расіні, Даніцэці, Верді і іншых кампазітараў. Якімі цікавымі культурнымі падзеямі жыве сталіца, даведаемся з сюжэта нашых калег. У тэатры студыі кінаакцёра прэм'ера. Спектакль «У пошуках сапраўднага я». Гэта камедыя аб сямейным жыцці двух пар, якія перажываюць крызіс. И если уж говорить о семье в этой связи, то, наверное, для того, чтобы эта семья была сохранена и осталась, нужно проявить как можно больше терпения, как можно больше веры в того человека, который с тобой рядом. А это можно сделать не рассуждая, а чувствуя любовь. Героі адчуваюць, што іх каханне скончылася, а сямейнае жыццё абрыдла. Але сказаць гэта свайму супругу няпроста, таму яны вядуць сябе нерашуча. Чтобы сказать, что сегодня я не приду домой, потому что я от тебя ухожу, Глория. Я не пьян. Просто я встретил женщину, которую полюбил, да, и она ответила мне взаимностью. Кожны з нас у душы романтык, лічыць рэжысёр. Вось і героі камедыі жадаюць цуда, якой зменіць іх жыццё. Но, как мне кажется, и те люди, тем ребятам, которые работают над этим спектаклем, все-таки для того, чтобы увидеть это чудо, нужно просто всмотреться в тех, кто рядом с тобой. И рассчитывать на то, что именно в них и заключается это чудо. Але сумная гісторыя ператвараецца ў камедыю, дзякуючы эмацыянальнасці персанажу. Вот я лично хотел просить тебя одолжить пару сотен масок. Герри, ты что? Праз гумар скрозь слёзы гледачы змаглі задумацца аб сучасным жыцці, пашукаць сваё сапраўднае «я» і зразумець, што трэба шанаваць тое, што маеш. У Магілёўскім музеі імя Белыніцкага Бірулі разгарнулася экспазіцыя пейзажа малой радзімы з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. У творчасці Анатолія Барановскага, Васіля Васильева, Хаіма Ліўшыца, Валянціна Савіцкага, Віталя Цвірко і іншых мастакоў, чые палотны прадстаўлены на выставе, раскрываецца тэма жыцця малых гарадоў і мястэчак з тысячагадовай гісторыяй. Ручнік для беларусаў спрадвек – рэч сакральная. Ён суправаджаў чалавека ад нараджэння да смерці. Непаўторныя ткацкія ручнікі вёскі Неглюбка захоўваюцца ў Веткаўскім музеі стараабрадніцтва і беларускіх традыцый імя Шклярава. Глядзіце праект «Жывая культура», прысвечаны нематэрыяльным каштоўнасцям нашай краіны заўтра о 10 гадзіне раніцы ў эфіры «Беларусь-3». Раней на вёсках без ручніка ніхто нікуды і нагой не ступаў. Дождж выклікаюць з ручніком. Ураджай збіраюць з ручніком. Крыжы завязваюць чым? Зразумела, ручніком. А хлеб гасцям на чым падносяць? Так, на ручніку. 16 снежня на галоўнай сцэне рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі «Французскі перапут» ці з Новым годам. Гэта спектакль, у якім пачынаючыя акцёры з Францыі і Швейцарыі удасканальваюць сваё майстэрства на базе беларускага тэатра. У межах канцэртнай праграмы будуць прадстаўлены вакальныя, танцавальныя і драматычныя нумары. У музеі «Дом Ваньковічаў» разгарнулася выстава батанічнага тэкстылю Кацярыны Кабанавай «Трава». На ёй прадстаўлены вырабы ў тэхніцы ручной афарбоўкі тканіны з дапамогай раслін. Аўтар выставы – пераможца конкурсу «Этнастыль-2016» у намінацыі «Майстар», удзельніца
Ethnical Fashion Show з калекцыі «Трава» на тыдні моды 2018. 9 снежня на сцэне абласнога палаца культуры магіляўчанам будзе прадстаўлены пластычны спектакль «Пад звон бранзалетаў» паводле індыйскага эпасу. У спектаклі возьмуць удзел уладальнік сертыфікату цэнтра пры пасольстве Індыі ў Маскве, дыпламанты фестываляў і конкурсаў усходніх танцаў з Мінска і Магілёва. Яны пазнаёмяць гледачоў з народным і класічным танцам Індыі. Заўтра вас запрашаюць далучыцца да спрадвечных народных спеваў. Вядучыя фальклорнага шоу «Спявае Беларусь» Ларыса Мятлеўская і Сяргей Выскварка. Гэтым разам яны завіталі ў вёску Літва Брэсцкай вобласці да народнай вакальнай групы «Берагіня». А ў рубрыцы «Скарбонка гісторыі» пра традыцыйны каравай распавядзе Іван Крук. Глядзіце праграму заўтра ў 11:20 на тэлеканале «Беларусь-3». Няхай залаўку глядзецца, малако ракою яецца, поўныя кішэні вам грошай, усім жадаем долі хорошай. Заўтра ўвечары ў адным са сталічных клубаў «Аліса». Сёлета гурту «Аліса» 35. Ён быў заснаваны Святаславам Задэрыем у 1983 годзе ў Ленінградзе. Праз год да калектыву далучыўся вакаліст Канстанцін Кінчаў, які стаў лідарам і аўтарам большасці песень. За гэты час гурт выпусціў 20 альбомаў, апошні з якіх «Эксцэс» выйшаў у 2016 годзе. Праехаўшы з юбілейным турам па многіх гарадах Расіі, заўтрашнім вечарам «Аліса» адзначыць свой дзень нараджэння і ў Мінску. У Віцебскім мастацкім музеі разгарнулася выстава «Цуд на каляды». Для экспазіцыі свой збор лялек прадставіла калекцыянер-аматар, маладая настаўніца гісторыі са Шклова Ганна Страхова. Усяго яе калекцыя налічвае больш за 100 цацак, зробленых у 1960-х, 2000-х гадах у Італіі, Германіі, Іспаніі, Францыі, ЗША і іншых краінах. Многія з іх выпушчаны вядомымі лялечнымі фабрыкамі абмежаваным накладам. На выставе прадстаўлены аўтарскія калекцыйныя экземпляры. На чарзе па традыцыі культурныя паведамленні з замежжа. Нядаўна на адным з жылых дамоў Мельбурна намалявалі самае вялікае графіці ў паўднёвым паўшар'і. На карціне 2 твары мясцовых жыхароў. Дарэчы, яны абрадаваліся нечаканай славе. Самымі папулярнымі колерамі ў гэтым раёне Мельбурна заўсёды былі чорны і белы па колерах мясцовай футбольнай каманды. Аднак цяпер у Колінвудзе усплёск яркіх фарбаў. На адной з жылых шматпавярховак тут з'явілася гіганцкае графіці. Мясцовы мастак Мэт Аднейт ужо рабіў падобныя велізарныя малюнкі, напрыклад, на сіласах для захоўвання збожжа. Але гэта яго праца самая вялікая, расцягнулася на 20 паверхаў. Я вырас у Мельбурне, жыву тут усё жыццё. Я заўсёды заўважаў гэтыя дамы. Яны частка гарадскога пейзажу. І я заўсёды марыў намаляваць графіці ў гэтым паўночным квартале. Праект атрымаў урадавы грант у памеры $150 000. Фатаграфіі выбралі ў мясцовым культурным цэнтры, куды жыхары раёна загадзя прыходзілі фатаграфавацца. Гонар убачыць свае твары на самым вялікім у паўднёвым паўшар'і графіці атрымаў 6-гадовы хлопчык і бежанка з Эфіопіі. Цяпер мастак плануе зрабіць графіці і на іншых жылых дамах Мельбурна. Mom, let's go this way! І днямі ў Мінску распачаўся фестываль польскіх фільмаў «Вісла», у праграме якога стужкі апошніх гадоў, што ўжо атрымалі прызнанне міжнароднай аўдыторыі на шматлікіх кінафестывалях. Заўтра ў кінатэатры «Цэнтральны» можна паглядзець «Планету сінглаў» і «Я забойца». 9 снежня ў апошні дзень форуму будуць паказаны карціны кахання на подыуме і за сінімі дзвярыма. Яна лічыць, што напісанае мусіць пакідаць у чалавека надзею на лепшае, натхняць яго. А аўтару варта выяўляць новы ракурс для звыклага і будзённага. Алена Мальчэўская, тэатральны крытык, журналіст, галоўны рэдактар часопіса «Полымя», госць праекта пісьменніка Навума Гальперовіча «Суразмоўцы». Усё ж такі можам сябе паводзіць
крыху адвольней, чым, напрыклад, выдавецтва. І гэта, канешне, таксама ў традыцыі абсалютна літаратурна-мастацкага часопіса і даваць, што называецца, шанец, да? Вось гэта славутае, нешта ў гэтым ёсць. Грузінскі балет «Ліло» вяртаецца ў Беларусь. Заўтра ўвечары калектыў прадставіць сольную праграму на сцэне сталічнага палаца культуры прафсаюзаў. Харэограф і мастацкі кіраўнік Гівік Белашвілі выступаў як з вядомымі ансамблямі Грузіі, так і з сусветнымі зоркамі балета. У наш час шоу-балет працуе ў стылі фолк-мадэрн. 20 яскравых танцораў, 150 народных строяў, аўтэнтычныя танцы, сучасная харэаграфія, выключная грузінская энергетыка чакае тых, хто прыйдзе на канцэрт заўтрашнім вечарам. З пачаткам зімы Гомель прымае штогадовы форум класічнай музыкі «Усход-захад». Бліжэйшы канцэрт запланаваны на 13 снежня. У праграме прагучаць арабскі танец, шаўкунка, фрагменты сюіты Шахерезада і іншае. Адмыслова для форуму кампазітар Уладзімір Брайлоўскі стварыў аранжыроўку камерна-вакальнага цыклу «На берагах Ісыкуля». Кампазіцыі прагучаць у выкананні народнай артысткі Беларусі, салісткі вялікага тэатра оперы і балета Ніны Шарубінай, таксама гомельскіх вакалістаў Юліі Мухі і Александра Кустава. У Белдзяржфілармоніі заўтра адбудзецца канцэрт гітарыста, лаўрэата міжнародных конкурсаў Паўла Кухты «Лерамантик». З гэтай нагоды мы сустрэліся і пагаварылі з музыкантам. Павел, вот что меня удивляет. Кажется, ваш инструмент, гитара, тот, на котором практически каждый может взять несколько аккордов. И тем не менее, такие виртуозы, как вы, ухитряетесь находить новое звучание и способы извлечения звуков. Есть какие-то общие правила, которым я следую. И иногда что-то подстраиваю под себя, но так, что я что-то меняю, и звучит что-то нереальное, я бы не сказал. Просто стараюсь соответствовать профессиональному уровню. У каждого свое видение, как кто слышит. Взять гитару может абсолютно любой, бренчать что-то. Ну а если играть серьезную музыку, то этому надо, во-первых, учиться. И потом уже будет видно, что и будет из-под пальцев выходить. Многие музыканты продолжают участвовать в конкурсах для понимания и оценки своего статуса. Вы уже признанный мастер. Так ли уж необходимы вам новые подтверждения этому? В конкурсах участвуют не только подтвердить какой-то статус. С конкурсами у всех складывается абсолютно по-разному. Для кого-то конкурсы на каком-то этапе — это смысл жизни, потому что постоянно ты вращаешься с такими же серьезными музыкантами, с которыми можно посоперничать. Это же разные школы, со всего мира съезжаются, и у меня есть возможность показать, как в моей стране играют, как меня научили, как я могу выражать себя. И поэтому это очень интересно. Обмен опыта. Интересно услышать что-то новое. Интересно услышать также мнение о своей игре от ведущих преподавателей. И также это просто очень нравится. А в целом, каковы особенности вашего репертуара? Я стараюсь постоянно обновлять свой репертуар разными произведениями. В последние годы я играл несколько премьер в Минске разных произведений для соло-гитар, для гитары в ансамбле. Произведения, которые еще пока никто у нас не играл. А произведения, которые вообще никто никогда не играл, это благодаря знаменитому нашему белорусскому композитору Галине Константиновне Гореловой. Мне посчастливилось с ней сотрудничать, и она написала несколько произведений. А что станет особенностью предстоящего в Белгосфилармонии концерта «Леромантик»? Изюминкой этого концерта станет то, что мы с моим коллегой из Санкт-Петербурга Антоном Барановым, замечательным гитаристом, будем исполнять вот на таких необычных инструментах, на которых играли в XIX веке. У меня в руках копия гитары испанского мастера, которая была сделана в 1860 году. Эта гитара представляет собой особый интерес для эволюции
строительства гитар. Она немножко вытянутая, корпус меньше и, как в скрипке, колковый механизм. И также очень необычный здесь звук. Да. И второе, то, что мы будем играть музыку, исключительно написанную для этих гитар. Это 18-19 век. В основном будет преобладать романтический период, называется концерт «Ле Романтик» в честь этого. Спасибо, Павел, и до встречи на концерте «Ле Романтик». Гэта ўсё, што мы меліся вам расказаць. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!